Чырвоны колер старажытныя людзі сталі выкарыстоўваць адным з першых. Стагоддзі палітычных і сацыякультурных метамарфозаў па ўсёй планеце надалі яму безліч сэнсаў. Пра семантыку чырвонага ў беларусаў расказвае выстава «Чырвоны код нацыі». Название «Код нации» звучит какая-то фундаментальность. Очерчиваем культуру, белорусскую культуру от всей другой европейской культуры. На самом деле зритель, когда придет на выставку и посмотрит, он поймет, что этот самый код, культурный код нашей нации, он соткан из различных традиций. Традиций, художественных традиций, различных эпох, различных стилей. На экспазіцыі суседнічаюць розныя мастацкія кірункі і гістарычныя эры, для якіх чырвоны быў ключавым колерам. Луніцы 3-го стагоддзя нашай эры і дыван 2019 года ў стылі поп-арт, народныя паясы і савецкія агітплакаты. На думку Дмітрыя Салодкага, з адценнямі чырвонага беларусы атаясамліваюць перадусім сакральнасць, эстэтыку і ўладу. В, скажем, лунницах архаических 3 века нашей эры, в которых присутствует красная эмаль, несет эта лунница семантику огня, защитную функцию. Ковер Жанны Капустниковой 19 года, молодой агроном, он также создан под влиянием традиционного искусства, традиционного ткачества, постелок, композиционным решением, цветовым решением. Но сделано это все в стилистике такого поп-арта. К красному цвету отводится символ власти. Выставу «Чырвоны код нацыі» зладзілі пры падтрымцы Нацыянальнага гістарычнага музея, Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў, Веткаўскага музея стараверства, гістарычнага факультэта Белдзяржуніверсітэта ды іншых. Экспазіцыю можна ўбачыць да 31 мая.